Хто склаў беларускую песню, што бярэ за душу, ажно сэрца рвецца? Адзін пан шукаў вінаватага. Адправіў служак, не знайшлі. А нехта з іх прыклаў вуха да зямлі і кажа: « Сябры, дык гэта зямля тут сама спявае. Такую беларускую легенду любіла расказваць Валянціна Пархоменка. Сёння ў праграме «Беларусь як песня» размова пойдзе пра гэту заслужаную артыстку БССР. І пачнем з беларускай народнай песні «На гары лён». На гарэ лён, на гарэ лён, кужаль белы, кужаль белы. З некім стаці, з некім стаці, лёны рваці, лёны рваці. Свёкар кажа мне з табою, маладою, не рване. Гараванне. На гарэ лён, на гарэ лён, кужаль белы, кужаль белы. З некім стаці, з некім стаці, лёны рваці, лёны рваці. Мілы кажа мне з табою, маладою, не рване, мілаванне. Дзяўчынцы здавалася, што песнямі напоўнена ўсё жыццё. Дома спявалі ўсе, і разам, і па аднаму. Як дзяцей гадавалі, калыхалі, як працавалі, як ішлі на жніво, як ішлі са жніва. Дзяцінства Валянціны прайшло ў ціхай вёсачцы у Чашэрскім раёне на Гомельшчыне, сярод шчырых, працавітых людзей і беларускай прыроды. Яна часта вярталася дадому і пазней, калі стала артысткай. Не раз выходзіла на сцэну ў вышыванцы, якую зрабіла яе маці. А ў вёску вярталася, каб запісаць народныя песні і запомніць традыцыйныя абрады. Глядзім адзін з такіх — беларускія вясельныя заручаны. Приехали заручаники, кого ж яны заручать будут, кого ж яны заручать будут. Девочки дома нету, девочки дома нету, саду вишеньку щипать, саду вишеньку щипать. Ой, каб я знала, каб я ведала, што мае заручыны, што мае заручыны. Расчыніла б я, растварыла б я в зелень со дворотечки. Упустила б я, увогнала б я два коні вороны, я два коні вороны. Няхай потопчуть, няхай поядуть і руту, і лялею. Няхай гэта рута не будзе тут, а мне моладзі жаль не будзе, мне моладзі жаль не будзе. А няхай лялее, не зелянее, мне моладзі не веселее. Ой, каб я знала, каб я ведала, што мае заручыны, што мае заручыны, што мае заручыны, што мае заручыны. Адна з 10 лепшых выканаўцаў народнай музыкі ў свеце. Такім званнем Валянціну Пархоменка ўзнагародзілі на міжнародным конкурсе запісаў народных песен у Браціславе. Першыя крокі на сцэне прынеслі ёй нечаканы поспех. Яна стала лаўрэатам всесаюзнага конкурса артыстаў эстрады. А гэта быў яе першы конкурс у жыцці. Нягледзячы на папулярнасць, якая нечакана звалілася на Валянціну, яна і ў радасці, і ў горы шукала шлях да роднай зямлі. І гэта не проста словы, а песня. Ляцяць у вырай журавы над пожняй, ім услед гады чарадою. Зямля моя да дзён маіх апошніх, быць хацела б я маладою. Дай напіцца мне тваёй жывой вады, Ніводнага лета яна не адпачыла. Бярэ магнітафон і на аўтобус збіраць фальклор, узгадвае паэт Владзімир Карызна. Аўтар гімна нават вершык спявачцы прысвяціў. Любяць і Браслаў, і Хойнікі песні Валянціны Пархоменкі. І не толькі. А фальклор яна сапраўды збірала. Наступную песню Валянціна Пархоменка пачула ад бабулі Кацярыны Фролаўны, якая выходзіла з артысткай унучкай на сцэну ў свае 92 гады. Яны спявалі разам акапельна народныя песні. Зборніца, девочка, ай, зборніца, як собирала збор, бацька ў двор, як собирала збор, бацька ў двор, посадила под ружак, всех за стол, посадила под ружак, всех за стол, ой, сама села, выше всех, ой, сама села, выше всех, задумала думочку, более всех. Сборница, девочка, сборница, як собирала збор, бацька во двор, як собирала збор, бацька во двор, посадила под ружак, всех за стол, посадила под ружак, всех за стол, ой, сама села, выше всех, ой, сама села, выше всех, задумала думочку, более всех. Задумала думочку, более всех, кем мне свекорку называть, кем мне свекорку называть, назову свекорку таточка, назову свекорку таточка, мы свекрушечку, мамочка, ой, свекрушечку, мамочка, я за ловочку, сестрица, ой, за ловочку, сестрица, я деревушка, браточка. Адна з песень, якую Валянціна Пархоменка запісала ў сваякоў, расказвала пра рэальную гісторыю яе сям'і. Яе бабуля падчас вайны лічыла сябе ўдавой, якая засталася без мужа і сына. Пра гэта яна распавядала салдатам, што адпачывалі ў яе хаце. І раптам адзін з іх прызнаўся, што ён яе сын. Гэта быў бацька будучай артысткі. А яшчэ сотні архіўных запісаў праслухала Валянціна Васільеўна ў Інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору. Каб выбраць з тысячы сваю адметную песню, апрацаваць яе і падзяліцца са слухачамі. Унікальнымі з'яўляюцца і беларускія лірычныя канты з вядомага полацкага сшытку, які артыстка выканала разам з заслужаным артыстам БССР Віктарам Скарабагатавым у Сафійскім саборы ў Полацку. Мы адшукалі гэты запіс у фондзе Белтэлерадыёкампаніі. погляне, то на мяне ўспамяне. А я цябе ўжо не забуду, пакуль жыва буду. У Беларусі няма вёскі, куды б не прыязджала жывіца. Сябры казалі, што Валянціне Пархоменка мала было баяна, яна стварыла гэты ансамбль. Там і пазнаёмілася са сваім будучым мужам Алесем Казаком. Аднак у пачатку 90-х Валянціна і Алесь з'ехалі ў ЗША разам з дачкой. Ехалі не да чужых. З 1950-х гадоў у Нью-Йорку жыў дзядзька Алеся, Мікалай Казак, мастак з Навагрудчыны, які апынуўся за акіянам пасля вайны. Бацькі настойвалі, каб я дома размаўляла па-беларуску. Яны аддалі шмат гадоў і здароўя, каб захаваць беларускую мову, песню, узгадывала дачка Ольга, якая вырасла ў музычнай сям'і ў Амерыцы і таксама стала спявачкай. А мы паслухаем песню ў выкананні яе бацькоў. Шэрая лошадочка, запрагай бацька лошадку шэрую, на шэрую лахматую. Ой, поеду я, да на той хутор я, дзяўчоначку засватаю. Дзяўчоначку засватаю. Ой, ты шэрая моя лошадочка, чаго ж ты рысю не бяжэш? Чарнабровая моя дзяўчоначка, што засмучоная сядзеш? Што засмучоная сядзіш? Што і учора я, да і звячора я была в зялёненькам саду. Потеряла я свое колечушко, да и теперь я не найду. Да и теперь я не найду. Золотое мое колечушко, я на траве завертелась. Не нагляделись мои глазеночки, да и на кого хотелось. Шэрая лошадочка, запрагай бацька лошадку шэрую, на шэрую лахматую. Запрагай бацька лошадку шэрую, на шэрую лахматую. Беларусы, беларусы! Чулася за брамы будынка Арганізацыі Аб'яднаных Нацый у Нью-Йорку, калі там з'явіўся ансамбль «Жывіца» ў нацыянальных строях. А як Алесь Казак зайграў на саломе, то на сцэну павалілі амерыканцы, каб паспрабаваць выдуць з гэтага народнага інструмента хоць нейкі гук. Ні ў кога не атрымалася, акрамя адной жанчыны, якая мела карані з Беларусі. Амерыканцы ўспрымаюць нашы песні цудоўна. Без перакладу спачатку з'яўлялася Валянціна, а пасля дадавала. А што тут незвычайнага? Беларуская музыка, яна вельмі пявучая, як песня «А я печ не топила». А я ў печы не паліла, милый мой миленький, а я есть не варила, голубь мой сивенький. Запали, мила, навари, мила, навари, кака чернобровая моя. Навари, мила, навари, мила, навари, кака чернобровая моя. Ой, не буду я палить, милый мой миленький, не буду я варить, голубь мой сивенький. Буду бить, мила, буду бить, мила, буду бить, кака чернобровая моя. Буду бить, мила, буду бить, мила, буду бить, кака чернобровая моя. Я здоровьем вельми слабо, милый мой миленький, я здоровьем вельми слабо, голубь мой сивенький. Помирай, мила, помирай, мила, помираю, кака чернобровая моя. Помирай, мила, помирай, мила, помираю, кака чернобровая моя. Где ж меня ты поховаешь, милый мой миленький, где ж меня ты поховаешь, голубь мой сивенький? Под горой, мила, под горой, мила, под горою, кака чернобровая моя. Под горой, мила, под горой, мила, под горою, кака чернобровая моя. На могиле что посадишь, милый мой миленький, на могиле что посадишь, голубь мой сивенький. Крапиву, мила, крапиву, мила, крапиву, кака чернобровенька моя. На могиле ты заплачешь, милый мой миленький, на могиле ты заплачешь, голубь мой сивенький. Засмеюсь, мила, засмеюсь, мила, засмеюсь, кака чернобровая моя. Засмеюсь, мила, засмеюсь, мила, засмеюсь, кака чернобровая моя. Запалю, милый мой миленький, а я есть и навару, голубь мой сивенький. Не умирай, мила, не умирай, мила, не умираю, кака чернобровенька моя. Будем есть, мила, будем есть, мила, будем есть, кака чернобровая моя. Кампазіцыі выканання Валянціны Пархоменка бяруць за душу, што ажно сэрца рвецца. Як у той легендзе, дзе адзін прыклаў вуха да зямлі, а гэта родная зямля спявае. У гэтых спевах мы чуем голас продкаў, што жывіць нас, як тая жывіца. Надрэжаш кару дрэва, а па ёй льецца сок, які загойвае раны. Так і песня льецца і лечыць душу. Вы глядзелі праграму «Беларусь як песня». Да новых сустрэч!